Спадзяюсь, што астатнія пацягнуцца, будзем пачынаць. Итак, калі коротка по фармату, дарэчы, адразу ты, хто глядзіць, адпішыце, ці мяне чуваць, ці ўсё окей з трансляцыяй. Зараз праверу, ці запусціў я паралельна запіс, каб пасля выкласці на YouTube. Так, запіс таксама ёсць. Што гэта за стрым, і маю надзею, што ён будзе рэгулярным, і зноў-такі, што ўсё ж такі я сябе прывучу да дысцыпліны. Сэнс які, пра фармат навіны з размовамі частка з вас чула, магчыма, глядзелі. Гэта аналіз навінаў, які не патрапілі на умоўныя першыя шпальты, скажем так, выданняў, як старых звычайных, так і інтэрнэт-выданняў, але яны ідуць, умоўна кажучы, другім парадкам, але яны аказваюць істотны ўплыў на развіццё падзеяў. Ну, на мой погляд, яшчэ раз, гэта адбор суб'ектыўны. Даваў апытанку тут на Патрыоне. Большасць, дакладней не большасць, а падзялілася, што навіны з размовамі патрэбны як фармат стрыма і пажадана беларускі тэмат. Так, у прынцыпе, нарадзілася ідэя зрабіць асобны фармат навіны з размовамі па Беларусі. Ну і, шчыра кажучы, калі так падбіраў, думаў, што першы, скажем так, выпуск будзе, ну, так сабе ж назваць прахадным, але па навінах сёння будзе цікава. Што ж, давайте пачынаем па парадку і з таго, што адбылося. Ну, першае, што называецца, самае смешнае, хоць я ў анонсе даваў, што будзе натуральна пра пасіўную. Так, не про пасіўную, про уборачную кампанію. Так, ёсць такая рэч, як уборачная кампанія, і яна ў нечым нетыповая для Беларусі. З аднаго боку, гэта тое, што беларускія прапагандысты кажуць пра рэкорд сабранага ўраджаю, які чакаецца там і гэтак далей. А другое, гэта тое, што частка прапагандыстаў пачала казаць, што, маўляў, вось Александр Григорьевич Лукашенко дыстанцаваўся ад прыборкі, але пры гэтым мы, магчыма, нейкім чынам збярэм і рэкорд, і такі кантроль ад першай асобы ўжо не патрэбен. Вельмі цікава, таму што раней для Лукашэнкі гэта было, ну, можна сказаць, што сакральна. Вось нават анекдоты былі, што падымае слухаўку, так, не, так, добра, кепска, кепска, добра, кладзе слухаўку. О, дурня, нават бульбы без мяне перабраць не могуць. Тут ідзе вал, пры тым, што Лукашенко ўсё адно звяртаецца да пытанняў сельскай гаспадаркі і уборачнай, але ідзе інфармацыя, што вось, маўляў, зараз ён дэлегаваў паўнамоцтвы, таму што ён такі маладзец. З другого боку, ёсць анекдатычная сітуацыя. Анекдатычная гэта ў выглядзе, зараз пакажу, вось такой штукі. Гэта рашэнне адправіць военкомаў на за кантроль над прыборкай ураджаю. Ну, як бы вам сказаць, гэта прыкладна тое ж самае з гледзяшча логікі, як адправіць ветэрынара кантраляваць працу гінеколага. Ну, але хутка развелі тэму дакладней, што, маўляў, тых, хто правініцца падчас прыборачнай кампаніі, іх адправяць там абараняць межы Беларусі з Украінай. Пры тым, што Хрэйн кажа, што небяспекі няма. І далі ўжо і віцэ-прэм'еры анансуюць, што умовы будуць спартанскімі, людзі, маўляў, працай кампенсуюць некую нанесеную шкоду. Такім чынам, агульны сэнс, што мясцовыя ўлады вызначаюць, хто там правініўся, хто працуе не так, і яго на 2-3 месяцы адпраўляюць на зборы. Ну, сэнс альбо высновы з гэтых двух рэчаў. Давайте пачнем з ваенкомаў. І часткова нават з Лукашэнкі. З аднаго боку сказаць, што вось прыборка ўраджаю праходзіць без кантролю, яна праходзіць добра, ну, для Беларусі гэта неяк, ну, скажем так, дзіўна, і гэта, ну, можна сказаць, што подкоп под основы, идеологически вредно и идеологически опасно, я бы сказал так. Але при гэтым ёсць неабходнасць прадэманстраваць, і гэта частка агульнага палітычнага працэса, што, умоўна кажучы, спрабуюць прывучыць, што можа быць і Лукашенко не вечны, альбо можа быць некае дэлегаванне. Таму з аднаго боку трэба казаць, што быццам бы самастойна, з другого боку
кантроль ёсць. Ну і кантроль ёсць, паколькі зараз ідзе агульная такая мілітарысцкая хваля, што вот вакол ворагі у нас що вайскоўцы адправляюць ваенком. Сэнса практычнага з гэтага няма. Але гэта з іншага боку спроба вот такого запуска, ну не то што рэпрэсіўна машына, машыны страху, што кшталту будзеш кепска працаваць, мы тебе адправім таксама працаваць, але абсалютна бескаштоўна. Дзе-небудзь будзеш ямарыць. Хаця з іншага боку, паводле беларускага заканадаўства, калі чалавек адправляецца на зборы, яму мусіць кампенсаваць ягоны заробак. Таму тут таксама бескаштоўна не атрымаць, но але інагда бывает не да законов. Гэта таксама такі варыянт. Таму па вялікім рахунку ваенкомы у выглядзе такого міні-начальніка ездзяць, радуюцца, ну, тых, хто не надта разумны, свайму новаму статусу, тых, хто разумны, наедуць просто з адчуваннем альбо з пытаннем, а што я тут раблю. Тым не меней, ёсць, ну, шчыра такая дурнаватае распараджэнне, але ў гэтай сістэме дурнаватае распараджэнне, оно выконваецца. З іншага боку, гэта вельмі цікавы паказчык таго, як тыя, хто стаіць у кіраўніцтве дзяржавы, глядзяць на тыя ж самыя ўзброеныя сілы. Таму што, ну, па ідэі, калі чытаць канстытуцыю, абавязак, калі чытаць заканадаўства, гэта гаворка пра стварэнне нейкай сістэмы павагі да ўзброеных сілаў, тут гэта як пакаранне. І трэцяя выснова гэта так, станам на сёння беларуская сельская гаспадарка не зусім развальваецца, можна сказаць, месцамі нават паспяховая, але пытанне ў іншым. Пытанне ў тым, што тых, хто уплывае на працэс у Беларусі альбо кіруе Беларусі, все яшчэ глядзяць на сельскую гаспадарку як, умоўна кажучы, не як на бізнес. Таму што па вялікім рахунку не так важна, колькі ты сабраў валам там зерня ці чагосьці, важна, куды ты прадаў і наколькі выгадна. І у тым ліку пакаранне людзей там адпраўляць ваенкомаў, калі гэта звычайны бізнес, ну окей, ты караеш банальна, умоўна кажучы, рублём. Чалавек прыехаў зарабіць, калі ён працуе добра, ён зарабляе шмат. Калі ён працуе пагана, ну ён ні халеры не зарабляе, і все. Гэта ў нармальнай сістэме. Зноў-такі, пры тым, што сельскую гаспадарку падтрымуюць у большасці дзяржаў, але пытанне ў тым, што гэта магчымасць рэальнага заробку. Гэта бізнес. У беларускіх умовах такое не атрымалася, ну таму з аднаго боку будуць, скажем так, справаздачы пра рэкордны ўраджай, пра все такое. З другого боку, будзе паказальна, там, магчыма, пару десяткаў альбо там сотня-две будзе адпраўлена там рыць які-небудзь траншеі на мяжы з Украінай, але па вялікім рахунку вся гэтая сістэма кантролю, ну, гэта будзе хутчэй пшык. Таму пра уборку сказалі, ну як жа без яе, вот, а то прапагандысты пакрыўдзяцца, што святая святых і не закранули. Цяпер гаворым пра тое, што больш важна. І вот тут самае цікавае. Першае, гэта тут, правда, парушу адразу фармат, таму што пра сустрэчу Лукашенка з Рыжанковым пісалі, казалі і гэтак далей. Так, Лукашенко с Рыбаковым, прошу прабачэння. Лукашенко сустрэўся з Рыбаковым, гэта прадстаўнік Беларусі пры ААН. Рыбаков сабраўся ляцець да Штатаў і перадасць Джону Коулу асабіста пасланне ад Лукашэнкі. Прычым ён на сустрэчы з Лукашэнкам сказаў, што былі сфармуляваны пэўныя прапановы ЗША ў бок Беларусі, з якім Лукашенка кшталту азнаёміўся. Пры гэтым ЗША прыпынілі санкцыі супраць трейдера БМЗ на сваёй тэрыторыі. З чым гэта звязана? Што гэта за новыя прапановы? Вот тут, у прынцыпе, давядзецца, ну, скажем так, задзейнічаць такую рэч, як альбо звязаць з падзеямі в Украіне. Справа ў тым, што так, станам на сёння, дэ-факта Украіна спыніла судаходства па Азоўскім моры. Істотна абмежавала па Чорнаму расійская. Расія са свайго боку таксама была паспяховай, і яна спыніла судаходства ў партах Вялікай Адэсы. І той працэс, яны прыпадаюць на час экспарту новага ўраджаю. Калі казаць пра сусветную прадавольчую бяспеку, то доля Расіі і Украіны глобальная на рынку прадуктаў харчавання не такая вялікая, в районе 3%.
Але калі казаць сегментаваныя і вот базавыя прадукты, гэта вот зерня і так далей, тут крышку па-іншаму, таму што тут калі мы берем па пшаніцы, то гэта амаль 25-30%. Калі мы берем там па кукурузе, гэта 15-16% ад сусветнага рынку, гэта ўжо шмат. І паўтараецца сітуацыя 22 году, калі кошты на прадукты харчавання могуць пачаць скакаць на базавыя прадукты. І калі пачнуць спрабуксоўваць міжнародныя праграмы прадуктовай бяспекі альбо там праграмы дапамогі ў харчаванні для небагатых краін. І у 22 годзе гэта скончылась так званай зернавой сделкай, калі Расія перастала атакаваць парты Адэсы, там Украіна таксама абмежавала некаторыя свае атакі, і адпаведна, але была кшталту, ну, скажем так, інспекцыя караблёў, каб яны ішлі толькі зернавыя. Ну, сделка пратрымалась недоўга, а да ўкраінскага контрнаступу пасля ўжо ніхто на расейцаў моцна не звяртаў увагі. Зараз з аднаго боку для Украіны важна разблакаваць экспарт зернавы, таму што гэта частка цывільнай эканомікі, прычым істотная частка і істотная частка экспартных паступленняў. Для Расійскай Федэрацыі, зважаючы на сітуацыю ў Крыму, разблакаваць судаходства па Азоўскім моры, але таксама і экспарт зерня. Таму што экспарт зерня ў Расіі з поўдня ішоў пераважна якраз такі праз парты Азова, ну і Чорнага моря, там, куды зараз прылетае досыць рэгулярна. І вось той же сам прэзідэнт Зеленскі казаў, што магчымая такая сустрэча, таму цалкам верагодна, што бакі будуць схіляць да перамір'я на Чорным моры. Пры гэтым у кожнага з бакоў Расіі і Украіны ёсць свой плюс і мінус. Прычым тут на першы погляд Беларусь. Справа ў тым, што падчас першай зернавой сделкі на палях з-пад санкцый выскачылі вырабнікі расійскіх угнаенняў. Аб гэтым я казаў не раз. Зараз сітуацыя наступная. Першае. Ці дамовяцца па Чорным моры? А вось не факт. Калі дамовяцца, то на якіх умовах і так далей. Другое, калі не дамовяцца, пытанне зноў-такі вывозу украінскага ўраджаю. І тут мы вяртаемся да ідэяў Беларусі 22 года, якія былі паспяхова, скажем так, нівеляваныя высілкамі Расійскай Федэрацыі пра транзіт праз сваю тэрыторыю. Давайте узгадаем, тады ў жніўні Лукашенко казаў, мы можам чыгункай гнаць да парту Балтыі, украінскае зерне, залеталі расійскія тушкі, стратэгічныя бомбардзіроўшчыкі, якія пускалі ракеты па тэрыторыі Украіны пасля доўгага перапынку. Натуральна, што пасля гэтага Лукашенко мала хто верыў. Зараз фактычна другі раз гэта казалі ў верасні на пляцоўках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, што, можа быць, такі маршрут будзе, тое ж саме адбылося. Я думаю, што гэтая тэза будзе падымацца і зараз. Транзіт украінскага зерня, але калі транзіт украінскага зерня, вот тут якраз таки ўзнікае, што сюды ж можна ўпісаць і адкрыццё транзіта для беларускай калійкі. Гэта важна, гэта фактычна працяг працы Злучаных Штатаў Амерыкі па атрыманню доступу да гэтых ресурсаў, і гэта ўжо гаворка пра перспектыву дзесьці сярэдзіны осені. Таму што ў гэты час якраз такі заключаюцца кантракты на першую палову наступнага года. І фактычна, калі амерыканцы разглядаюць беларускую калійку як магчымасць проста атрымання гэтага ресурса, магчымасць выкупу і транспарціроўкі на сваю тэрыторыю, то, умоўна кажучы, да канца кастрычніка мусіць быць зразумела, ці будзе гэты транзіт да любога з партоў. Ну і плюс тады ж будзе вырашацца пытанне сярод іншага і беларускіх калійных актываў, якія ўсё ж такі верагодна будуць прадавацца. Для Рэспублікі Беларусь гэта ўкрай важна, таму што, ну, з аднаго боку, так, это разбурэнне вот такой, назовем так, ізаляцыі, і калі прывязка да зернавой сделкі, то гэта змяненне пазіцыянавання. Ты ўжо не суагрэсар, ты нейкі такі умоўна маладзец, які дапамагаеш транзіту. То для Лукашэнкі ў цяперашніх варунках важна. Таму круціцца будуць старацца. І ёсць яшчэ адзін чыннік, які звязаны з іншым, скажем так, з іншым накірункам, але таксама калійны. Прыйшла статыстыка Китая па калійным імпарце за чэрвень 2026 года.
Ну вот тут я могу сказаць, што я памыляўся, таму што у пачатку года я казаў, што Беларусь мае паўгадавы кантракт на экспарт калійкі, калі казаў, што нарошчваем амаль зраўнялі з Расіяй паводле, скажем так, аб'ёмаў. Але я, шчыра кажучы, думаў, што гэты паўгадавы можа перарасці ў гадавы. Ну, для гэтага трэба было зрабіць не шмат, трэба было проста не тупіць і не дратаваць Кітай. А па факту атрымалась крышку па-іншаму. Вот просто дадзеныя паводле кітайскай мытні. Глядзім, чырвоненькая гэта колькасць тоннаў, якія Кітай імпартаваў з Беларусі. Бачыце, то бишь на ўзроўні красавіка месяца выходзім амаль на парытэт з Расіяй, прычым выходзілі па коштах таксама амаль на парытэт. А далей чэрвень Расія рэзка нарошчвае, Беларусь змяншае, прычым калі паглядзець дельту, то фактычна Расія нарошчвае за беларускую квоту. Чэрвень тэарэтычна гэта падзенне, закрыццё старых кантрактаў, то бишь абедзве краіны крышку падзення, але ў Расіі не такое вялікае, зноў-такі за кошт таго, што частку беларускай квоты яны выграбаюць. Беларусь просто фактычна ізноў сутыкаецца з рызыкам страты часткі кітайскага рынку. Гэта пакуль не крытычна, таму што доля на кітайскім рынку будзе на ўзроўні 10-21 года, ну але гэта значыцца, што каля 24-25%, хаця маглі выйсці на 30%. І гэта вялікія грошы. Плюс тое, што сітуацыя нечаканая альбо непажаданая, гаворыць і коштавая палітыка беларускага боку. Таму што ў чэрвені кошт калійных угнаенняў на умовах ФОП на ванкуверскай біржы, а ў параўнанні з траўнем вырас да $402 за тонну, у параўнанні з 380, калі не памыляюсь, у красавіку-траўні. Пры гэтым да таго, яшчэ раз, красавік-травень Беларусь і Расія яны прадавалі ніжэй за рынак. Гэта у дельце ад 350 до $365 за тонну. Пры гэтым, яшчэ раз, розніца між беларускімі пастаўкамі і расійскімі была ад 7 до $10. Хаця яшчэ год таму была ў раёне 15. Гэта было істотным такое прасяданне, Беларусь фактычна спрабавала ўтрымацца на рынку. А зараз мы маем сітуацыю, што ў чэрвені Беларусь рэзка скінула, яшчэ раз, сусветныя кошты павышаюцца, Беларусь рэзка скідвае, і Беларусь прадавала ў сярэднім за чэрвень па $337-340 за тонну. Адразу скажу, што Кітай так, ён выкарыстоўвае магчымасці і ён не купляў даражэй. Вот сярэдні кошт кітайскага імпарту за ўвесь год гэта 10 в раёне $352 за тонну. Таму тут пытанне і палітыкі Кітайскай Народнай Рэспублікі, але Беларусь нават па гэтай палітыцы яна істотна дэмпінгавала, спрабуючы проста захавацца на рынку. І лихоманковая поездка Лукашэнкі в Індонезію, гаворка там пра калій, гэта было таксама часткай гэтага працэсу, таму што Рэспубліка Беларусь бачыць, што магчымае прасяданне на кітайскім рынку, адпаведна калійку трэба кудысьці яшчэ прапанаваць. Плюс, калі будзе петрыкаўскі гук напоўніцу працаваць і будуць працаваць на адранежа напоўніцу, то гэта пытанне дадатковых аб'ёмаў. Таму сітуацыя не, скажем так, пакуль для афіцыйнага Мінску не катастрафічная, але непрыемная. І гэта таксама сведчыць вот такая гульня рынкамі пра тое, што Пекін чакаў ад Лукашэнкі чагосьці большага, а не таго, што ёсць. І вось з гэтым большым гэта пытанне хатняй працы ў Менску, і гэта магчымасць, калі мы гаворым пра калійную галіну, гэта магчымасць у тым ліку і пытанне будучыні новых калійных актываў, то бишь каму, як, у якой долі будуць прадаваць. Наступная навіна, ну, яна амаль што не прайшла па сродках масавай інфармацыі, у дзяржаўных была, але была, скажем так, у такім агульным фармаце. Хаця, на мой погляд, навіна тычыцца вайсковай сферы, я на Фейсбуку і, скажем так, у Тэлеграме даў кароткі агляд, сэнс які? У Рэспубліку Беларусь прыехала дэлегацыя у Міністэрства абароны сіл інфармацыйнай падтрымцы Народна-вызваленчай арміі Кітая.
Information Support Forces. На чале быў не кіраўнік ІФФ, а кіраўнік аднаго з дэпартаменту. Прычым калі мы, скажем так, па кіраўнікам ІФФ БНІ, гэта можна казаць, што ён публічная асоба. Калі казаць пра камісара, то таксама публічная асоба Лівэй. А вось кіраўнікі дэпартаментаў, яны збольшага не публічныя. Фармальна і вот з апазіцыйных рэсурсаў, умоўна апазіцыйных, гэту інфармацыю заўважыў Reform BY, ну, малайцы, што могу сказаць, але яны дапусцілі, што гэта гаворка пра кібербяспеку. На жаль, на мой погляд, крышачку памыліліся. Не ў поўнай меры, але істотна. Таму што такое Information Support Forces, тут трэба паглядзець структуру Народна-вызваленчай арміі Китая. Гэтая структура сіл інфармацыйнай падтрымкі, яна новая. Яна была створаная ў красавіку 2024 года. Вось фотаздымак Жэмінь Жыбао, калі ім уручаецца, скажем так, баявое знамя. Яна была створана пасля расфарміравання. Памятаеце, таксама быў, скажем так, быў цэлы вал інфармацыі, што Сі змагаецца з генералітэтам і так далей. Гэта было створана пасля расфарміравання сіл стратэгічнага забеспячэння НУАК. Тая структура называлась усім: і рэвам, і космасам, і сувязю і так далей. І былі створаны 3 асобных роды войскаў. Гэта сілы інфармацыйнай падтрымкі, вайскова-касмічныя сілы НУАК і сілы кіберпрасторы. Ну, як вы разумееце, што калі б гаворка ішла пра кібербяспеку, то ў Беларусь бы прыехалі прадстаўнікі сіл кіберпрасторы. Гэта іх парафія. Гэта іх аснова. Сілы інфармацыйнай падтрымцы тут крышку іншая. Гэта структура, якая знаходзіцца, умоўна кажучы, паміж рознымі радамі войскаў. Яе задача – гэта стварэнне каналаў сувязі, механізмаў аналіза сувязі, натуральна, абароны гэтых каналаў і механізмаў кіравання боем, сувязі між рознымі, скажем так, радамі войскаў. І прадстаўнікі альбо цэлыя падраздзяленні сілаў інфармацыйнай падтрымцы, яны падчас апошніх вучэнняў дзесь з другой паловы 2025 года, яны як асобная структура, яны інкарпаруюцца да ўзроўня батальёна ў структуры іншых родаў войскаў. Іх задача, яшчэ раз, гэта інфармацыйная сістэма поля боя. А таксама, што зараз вельмі важна, гэта разгортванне на арбіце кітайскіх, ну, не то што аналагаў, кітайскіх канкурэнтаў Starlink, таму што зараз актыўна пайшло развіццё адразу абодвух сістэм. Вось, гэта і сузор'е 1000 парусоў, і гэта, скажем так, дзяржаўная структура, дай бог памяці, Гованг. І тая другая сістэмы, яны дазваляюць забяспечыць сувязь, якая, ну, кратна перавышае сувязь, якую дазваляе сёння забяспечыць сістэма Ілона Маска. І вось, калі мы берем сузор'е 1000 парусоў, то 1000 ветразяў, прашу прабачэння, то гэта у іх на гэты год было запланавана запуск 6 группировок супутнікаў, ну, кожны запуск гэта ад 10 до 15 супутнікаў. За гэты год яны правялі ўжо 8. До конца года 6 месяцаў. У Гаванга прыкладна аднолькавая такая ж самая сітуацыя. Яшчэ раз, першая гэта не дзяржаўная, другая дзяржаўная, але выкарыстанне войскамі гэта дапускаецца. І ў першай, другой. Такім чынам Кітай імкліва разгортвае сетку гэтых спадарожнікаў, і станам на сёння яны пакрываюць тэрыторыю Кітая, сумежныя тэрыторыі, і па тым, як яны іх разгортваюць, то потому што спадарожнікі знаходзяцца на палярнай арбіце, гэта вертыкальна, калі па глобусу глядзець, яны ходзяць, то яны ідуць, умоўна кажучы, на захад. І тэрыторыя ўсходняй Еўропы будзе дакладней на тэхнічным узроўні, некамерцыйнымі. На сёння ўстойліва пакрываецца абедзвюма сістэмамі.
А для камерцыйнага альбо там масавага выкарыстання, думаю, што гэта канец 26 года. Заходняя Еўропа гэта першы пачатак 27. Таму пытанне тут я бы ставіў крышку па-іншаму, што гэта хутчэй трансфармацыя, магчыма, рэформа беларускай сістэмы сувязі ў войсках, у тым ліку рэформа сістэм кіравання боем. І што паказальна, што візіт у Беларусь сіл інфармацыйнай падтрымцы гэта першы публічны візіт гэтай структуры за межы Китая. Яшчэ раз, у Расіі, у Казахстане, в Азербайджане іх не было. Плюс доступ, калі гэта гаворка ішла пра доступ да касмічнай сувязі, што для Беларусі было б класна, ну, у такім выпадку, да, гэта тое, што чаго няма ў Маскалю. І наўрад ці будзе да кітайскай сістэмы касмічнай сувязі. Але з іншага боку, гэта у такім выпадку пытанне ўжо абароны інфармацыі, каб расейцы не паслісь на беларускай тэрыторыі, у тым ліку атрымліваючы нейкую тэхнічную ці іншую інфармацыю, як працуе такая сістэма. Таму можна сказаць, што кітаец у вайсковай сферы прыцэльваецца у тым ліку на тое, каб паціхеньку праз развіццё вайскова-тэхнічнага супрацоўніцтва, назовем так, папрацаваць з беларускай арміяй, збройнымі сіламі Рэспублікі Беларусь, прычым у адрыве ад Расійскай Федэрацыі, таму што яшчэ раз паўтараю, што трэкі ідуць розныя. Калі запытвацца, ці тычылась там пытанне кібербяспекі, ну, верагодней за ўсё так. Але вось у больш вузкім вымярэнні, таму што каб была проста кібербяспека, яны паехалі яшчэ в УАЦ бы з'ездзілі, яшчэ кудысьці не. Яны былі выключна ў вайскоўца, там займаліся сваім. Плюс 3 дні на візіт. Гэта досыць багата для такой дэлегацыі. І сама дэлегацыя, гэта, калі не памыляюсь, просто людзей у форме без тэхнічнага персанала, іх, па-моему, было 12 чалавек. Плюс яшчэ тэхнічнага персанала, там, то бишь, дастаткова такая сур'ёзная дэлегацыя была. Таму паглядзім, у што гэта выльецца, але на дадзены момант я бы ўсё ж таки ставіў на сістэму кіравання войскамі, на спадарожнікаў сувязь і на мемарандум пра вайскова-тэхнічнае супрацоўніцтва між Беларуссю і Кітаем, і магчыма, што асобныя узоры ўзбраення, гэта у тым ліку і пытанне тэхнікі сувязі ўсё ж таки будзе распрацоўвацца ў Беларусі яшчэ раз аўтаномна, то бишь нейкі паланез ад сувязі ў Беларусі з'явіцца свой. Дай Бог. Ось, але яшчэ раз, вот за такім, за гэтай сферай сашыць варта. Таму што яна цікавая, яна шмат пра што гаворыць. Ну, і яшчэ адна навіна, гэта таксама з катэгорыі, што не ўсім трэба кіраваць рукамі. І што кіраванне рукамі гэта хутчэй шкодзіць. Ну, в Беларусі была створана некалькі год назад беларуская універсальная таварная біржа. Гэта фактычна пляцоўка для продажу экспарту тавараў, якія вырабляюцца ў Беларусі. Ну, станам на сёння, вот за мінулы год, 25, калі ВТБ фактычна працавала больш-менш нармальна, яна давялі абарот да 11 мільярдаў. Гэта досыць шмат, таму што гэта на гэтай біржы прадаюць свае тавары альбо сваю прадукцыю больш за 20 тысяч беларускіх прадпрыемстваў і каля 7-8 тысяч замежных, з якіх, ну, правда, 5,000 гэта расійскія, але ёсць і з іншых краінаў. Гэта фактычна нармальная сістэма дэцэнтралізаваная і празрыстага экспарта без указкі чалавека ў кабінеце. Ну, як показала практыка, нават в умовах, калі чалавек у кабінеце не заўсёды сябруе з рэальнасцю, але калі на гэту біржу не звяртаюць увагу, то яна можа развівацца, гэта сістэма. І можа забяспечыць нам нармальны таваразварот. Ну, тут у дадзеным выпадку галоўнае, зноў-такі, каб вось гэты чалавек, які пасылае ваенкому кантраляваць уборачную, не звярнуў увагу на гэтую біржу, не пачаў ручкамі кіраваць, таму што да таваразварот упадзе. Ну, адным словам, неяк так. Тое, што па навіннай часткі быццам бы сказаў, ух ты, я нават 30 хвілін памясціўся. Ну, цяпер, калі ласка, чакаю ад вас пытанні. І ўсе задумались. Ну, Федя напісаў, таксама рады вас бачыць у каментарах, рады, што нарэшце далучылись да стрыму, але пытанняў пакуль не бачу. Калі не, то ў такім выпадку пачакаю зараз хвілінак 5, буду паціхеньку тады скачваць.
Что происходит? Что происходит, гэта не пытанне, но я не ведаю, што адбываецца. Вот паспрабаваў сказаць. Вось, але па лёсу гэтага роліка, па-першае, дзякуй тым, хто далучыўся. Ён будзе на аўтамаце, з'явіцца тут запіс гэтага стрыма праз некалькі хвілінаў. На Ютубе, я думаю, что буду выкладать его особенно, ну, хутчэй всё завтра. Что происходит в силовом блоке? Слухайте, ну, ключевое пытанне, ключевое, что можно сказать, это спроба знайсці адказ на пытанне, што рабіць далей. Таму што першае, ёсць патрэба дыстанцавацца максімальна ад Расійскай Федэрацыі. Пры гэтым, калі мы гаворым пра армію, то ёсць натуральна страх і нежаданне з кім-небудзь ваяваць. Калі мы гаворым пра міліцыю, ёсць таварыш Кубраков, для якога, ну, умоўна кажучы, прашу прабачэння за грубасць, але вот каб у Пуціна быў партрэт у выглядзе вялікай дупы, ён бы гэты партрэт бы цалаваў. Ось, таму тут рознанакіраваныя падыходы, але фактычна змена старай парадыгмы. Старая парадыгма пасля 20 гэта барацьба з унутранымі ворагамі, яна умоўна кажучы застаецца. Пасля ворагі вакол на нас зараз будуць нападаць, вось мы будзем адсюль пагражаць усім на свеце, але адсюль пагражаць усім на свеце выяўляецца, што гэта можа прыляцець ад суседзяў, прычым рэальна, як папярэджвае Украіна, гэта пагаршае магчымасці дрейфу палітычнага, скажем так, на знешнепалітычным поле, што дэманструюць краіны Еўропы. Гэта можа прыляцець нават ад тых, хто з'яўляецца балансірам альбо некім гарантам таго, што цяперашняя верхушка Беларусі не паедзе ў Крэмль, што называецца, здаваць паўнамоцтва. Маю на ўвазе, можа прылетаць ад Китая. Таму знешні фармат мяняецца, што рабіць самому сілавому блоку, пакуль што яшчэ такого рэзкага развароту і адназначнага выгляду няма, але неразуменне таго, што адбываецца, і нейкі пытанні, на якіх няма адказу, у людзей збіраюцца. Таму вот такі маленькі штормік у галавах, но спадзяюся, што крышачку ён спрычыніць нейкі працэс думання. Если зерновая сделка все же состоится, как это повлияет на мировой процесс? Ну, на мирный процесс. Слухайте, хутчэй за ўсё ніяк. Іншая справа, што яшчэ раз, паводле зерновой сделки, гэта крок назад як для Украины, так и для России. Потому что для России ставіць на тое, што падарваць украінскую эканоміку максімальна, і абмежаванне экспарту, абмежаванне доступу да партоў украінскіх усіх, это для России з'яўляецца прыярытэтам. Там у дадзеным выпадку і у самой России ёсць, мяркую, тыя ж самыя генералы, якія будуць прыводзіць прыклад 22 год, што, маўляў, пашлі на зерновую сделку, пасля Украіна атрымала дадатковы эканамічны ресурс, былі паспяховыя контрнаступальныя аперацыі, зараз рабіць гэта не трэба. Для Украіны сітуацыя аналагічная. У 22 годзе Украіна не магла зрабіць блакаду Крыма, зараз можа, прычым рэальна, блакаду Азова. І на гэтым фоне, ну, як бы сказаць, адмаўляцца такіх удараў, а Расія будзе ставіць пытанне, што калі перамір'е на моры, то перамір'е на моры, гэта для Украіны азначае адмовіцца ад тактыкі блакады Крыма. Што таксама не ёсць лепшым варыянтам. Таму, хутчэй всё, некае абмежаванае перамір'е, калі будзе, то яно не спрычыніць хуткіх перамоваў па перамір'ю, па замарозке на зямлі. Такі працэс пачнецца, і калі ЗША прымусяць пакіпасці на зерновую сделку, это на Чорным моры, а не экспорт праз Беларусь там ці іншыя варыянты, то, верагодна, будуць ціснуць, каб да Новага года выйсці на нейкі трэк, каб з новым контурам перамоваў, каб все ж таки гэта скончыць. Калі не, ну, у восень все адно будзе абастрэнне. Як вы ставіце да разгону тэмы сярод АПК, гэта аб'яднана пераходная камета, пра мабілізацыю і напад на Украіну? Мусолі гэта ледзь не на тыдзень. Ледзь не тыдзень. Ну, слухайце, што я вам магу сказаць? Па-першае, мабілізацыю можна будзе пабачыць, бо для нападу на Украіну трэба мабілізаваць вельмі вялікую колькасць людзей. Па-другое, з пункту гледжання нападу на Украіну, ну, патрэбна і перакіданне дадатковых расійскіх войскаў, патрэбна адмовіцца ад фактычна
ідэі балансавання, як адмовіцца ад амерыканскага трэку, адмовіцца ад кітайскага трэку, закрыць польскі трэк і спадзявацца толькі на умоўна кажучы, на Расею матушку. Але вот тут узгадваем фільм «Свадьба Маріновкі» і памятаеце, там быў такі персанаж, што у пана атамана закончыцца залатой запас. Вось Лукашенко вельмі нагадвае гэта персанажа. У пана атамана, маецца на ўвазе ў Пуціна, закончыцца залатой запас, але сілавы рэсурс яшчэ застаўся. Некі таму я вельмі скептычна стаўлюся, што гэта зараз мейнстрім, што зараз будзе мабілізацыя і будзе напад на ўкраіну. Ну, край скептычна. Датычна АПК я разумею палітычную логіку гэтага, таму што вот вышэй было, што адбываецца ў сілавым блоке, людзі не разумелі ход, скажем так, працэсу. Прыклад тое ж сама адбываецца ў галовах часткі прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага камітэта. Што адбываецца, што мы будзем рабіць далей. Вось. І таму што быццам бы ёсць нейкія новыя дыпламатычныя трэкі, нават на ўкраінскім баку той ж сама Арахамія ездзіў у Менск, але ёсць старае сваё пазіцыянаванне, што давайте дадушым санкцыямі Лукашэнку. Адно аднаму не замінае, гэта можна спалучаць, але калі ты сам мяняеш свае тэзы, сам змяняеш свае падыходы. У дадзеным выпадку мяняцца не хочацца, а вось паспрабаваць напалохаць увесь свет, што вот зараз будзе напад, гэта, ну, чаму б не. Ну і заадно напалохаць саміх сябе. Іншая справа, што ў 21 годзе значнай часткі краін свету яны слухалі і уважліва прыслухоўваліся, зараз крышку іншай сітуацыі. Таму, калі коротка сказаць пра АПК, я разумею, што у іх ёсць нейкі план, я разумею, што гэты план нейкі добры, але браць у гэты план і паліць яго я не рызыкну. Бо прыход будзе занадта моцны. Вот так. Асабліва пра мабілізацыю сярод фермераў лайдаку. Ну, пра мабілізацыю сярод фермераў я сказаў, просто адправіць, умоўна кажучы, пакапаць акопы і так далей. Гэта вот фармат такі. Не можам пасадзіць у вязніцу, пойдзеш у войска. Таксама цікава ваша меркаванне пра 5гадовую універсальную юрысдыкцыю, як вы лічыце, калі будуць вынікі, што ўвогуле будзе вынікам, акрамя самой бурлівай дзейнасці вакол гэтага. Ну, давайте так, пытанне пра універсальную юрысдыкцыю, вынікі ў выглядзе нейкага пераследу могуць быць толькі пры ўмове палітычнага кансэнсусу. У адваротным выпадку, калі мы берем міжнародны крымінальны суд, ну, статыстыка рэалізацыі рашэння міжнароднага крымінальнага суду, да, ну, апошні час, апошніх гадоў 15-20 у краі плачэўная. Ну, давайте нагадаем хаця б ордэр на арышт пана Нетаньяху. Калі ласка. І пазіцыю Злучаных Штатаў Амерыкі па дэканструкцыі гэтай сістэмы. Таму, але ў дадзеным выпадку, паколькі гэта трэк, якога спрабуюць на дадзеным этапе, як, умоўна кажучы, элемент палітычнага гандлю прытрымлівацца літоўскія палітыкі, паколькі для часткі беларускіх апазіцыйных сілаў гэта важна, ну, як частка палітычнага працэсу, чаму б не. Яшчэ раз, ці можа гэта скончыцца рэальным пераследам, жорсткімі нейкімі мерамі? Тэарэтычна, да. Пры ўмове кансэнсуса знешніх бакоў, што гэта трэба зрабіць. Пры ўмове, калі кансэнсус не поўны альбо частковы, альбо маюць неполная манаваць, што ёсць краіны, якія яго не падтрымаюць, не ўдзельнічаюць у гэтым працэсе, то, натуральна, фігуранты такіх спраў яны проста з'язджаюць у гэтай краіны. Пры ўмове, што неполны, гэта азначае, што нават сярод тых, хто патэнцыйна мог бы падтрымаць такі кансэнсус, не ўсе краіны выказваюцца за актыўны ўдзел, ну, тады гэта сканчыцца вялікім пшыкам. Ну, неяк так. Ну, пишут, что судьи менты, які засветили же только с 20-го, начали терять свои кресла. Ну, слухайте, гэты працэс пакуль што не набраў абарот. Гэта пакуль адзінкавыя выпадкі, пра яго, калі вот те, хто мяне на стрымах альбо на канале Дауна, я думаю, што вы памятаеце, што я пра гэта казаў яшчэ ў 21-22 годзе, прыводзячы прыклад ежовай беры, што з часам так іх трэба будзе умоўна закатаць в асфальт.
Пакуль што гэта не працэс закаткі в асфальты, пакуль што гэта такі вот мягенькі акуратненька прыстрэлка. Гэты працэс можа паскорыцца пры палітычнай мэтазгоднасці, ён можа расцягнуцца на гады, але ён непазбежны, таму што у сістэме аўтакратыі не можа аўтакрат пастаянна казаць, што ён удзячны сваёй уладзе, сваёй пасадзе камусьці, хто ніжэй за яго. Ён можа адзін раз падзякаваць, а пасля акуратна гэтых людзей прыбраць, каб не быць ім забавязаным. Гэта закон жанру. У любой дыктатуры так адбываецца. Таму што іначай гэтыя структуры, прычым гаворка нават не пра асобных людзей, а нават проста пра структуры, яны проста спрабуюць стаць занадта магутнымі. Гэта сканчыцца, што іх разганяюць. Ну, таму гэта проста закон жанра, звычайны закон развіцця палітычнага працэсу, тут нічога новага. У Беларусі пакуль што гэта не пачалось. Пакуль што я б сказаў, што гэта проста прыстрэлка, такое намацванне. Ось, ну, таму неяк так. Так, яшчэ одно пытанне. Як вы лічыце, паспее кол да лістапада 26 вызваліць усіх вязняў са спіску весны? Не думаю. Кол найдется? Найдется. Приедем. Ну што ж, спадарства, давайте яшчэ па аднаму пытанню, калі ёсць, і будзем паціхенечку завяршаць. Пакуль што пішыце, калі ласка, ці зайшоў вам фармат, ці ён цікавы, ці варта яго працягваць. Хаця б тут з аўдыторыі. Для тых, хто будзе глядзець на Ютубе, ну, лішні раз кажу, што падпіска на Патрыоне гэта тое, што дае вам магчымасць паглядзець адразу і паўдзельнічаць у абмеркаванні адразу. Няма падпіскі, ну, у такім выпадку вы глядзіце толькі запіс. На Ютубе будзе асобны фармат, гэта навіны з размовы, магчыма, але гэта па міжнародцы. Што са здзелкамі па калію США з Кітаем? Ну, пра гэта я ўжо казаў у частцы пра Кітай, што гэта абмяркоўваецца. Пытанне пакуль што сказаць, што гэта вырашана і ідзе ўжо фіналізацыя, я б не сказаў, што прапановы ёсць і там, але пытанне кошту, пытанне ўмоваў. Што вы чакаеце канферэнцыі Новай Беларусі 26 года? Нічога. Але, ну, калі людзі падымуць пытанне пра перафарматаванне магчымасцяў дзейнасці і будзе ўсё ж таки большы пераход на гарызантальную структуру ўзаемадзеяння, гэта будзе класна. Але вот глобальных зрухаў я не чакаю, таму што глобальны зрух яны рыхтуюцца больш доўга. Ну што ж, тады 43 хвіліны нармальна, досыць, скажем так, жвавенька прайшлі. Дзякую тым, хто глядзеў, буду ўжо завяршаць. Традыцыйна для ролікаў, тых, хто будзе глядзець на Ютубе, яшчэ раз, калі хочаце удзельнічаць у такім абмеркаванні, такія стрымы, то, калі ласка, далучайцеся падпіскай на Ютубе, на Патрыоне, гэта дае дадатковыя бонусы. На Ютубе гэта таксама будзе з'яўляцца, але з пэўным часавым лагам. Для тых, хто зараз быў, дзякуй, што былі, будзем далей, што называецца, камунікаваць, яшчэ раз паспрабую зрабіць гэта рэгулярна. Традыцыйна для ўсіх ролікаў не верце ні аднаму майму слову, праверяйце, пераправяйце кожны факт, кожны тэзіс і думайце уласнай галавой. Ну, такім чынам, дзякуй, усяго вам добрага.